Мы вітаем вас у эфіры Беларусь-3. У бліжэйшыя хвіліны калейдаскоп культурных навін, вядомых імёнаў і памятных дат. На календары 11 студзеня, і гэты дзень можна без перабольшвання назваць адным з самых ветлівых у годзе, бо сёння адзначаецца міжнародны дзень дзякуй. Не забывайцеся дзякаваць не толькі сёння, але і заўсёды. А мы пачынаем праграму з адметных культурных падзей дня. Атрымаць асалоду ад шэдэўраў сусветнага музычнага мастацтва сёння можна ва ўтульнай атмасферы канцэртнай залы «Верхні горад». Вядомы беларускі кампазітар і піяніст Мікіта Бельцюкоў у гэты зімовы вечар выканае перад публікай абраныя творы Чайкоўскага і Рахманінава у сучаснай і зачаравальнай апрацоўцы, а таксама шэраг уласных гучных прэм'ер. Дарэчы, гэты музычны вечар будзе асаблівым. Ён з'яўляецца стартам вялікага еўрапейскага гастрольнага тура музыканта. Маладзёжны тэатр сёння прадстаўляе гледачам спектакль «Новы роман майго мужа» па п'есе «Эрміна» французскага драматурга Клода Манье. Гэта класічная бытавая камедыя пра няўдачлівага пісьменніка, якому здаецца, што толькі прыгожая знешнасць можа вырашыць усе яго жыццёвыя праблемы. Але ж пластычныя аперацыі, патрэба часова хавацца ад людскіх вачэй у шафе, цягнуць за сабой цэлы шэраг неспадзёвак. А заўтра ў 7:35 у эфіры кулінарнай праграмы «Беларуская кухня» разам з вядучымі можна будзе навучыцца гатаваць крывянку, страву, якую прыдумалі яшчэ ў старажытнай Грэцыі. Мяса ва ўсе часы лічылася дарагім прадуктам, а кроў хатніх жывёл абыходзілася нашмат танней. Таму крывяная каўбаса ў хатніх умовах хутка стала любімай сярод простага люду. Дарэчы, такой каўбаскай не сорамна паласавацца каму заўгодна. А як гатаваць і з чым есці, заўтра можна даведацца на тэлеканале «Беларусь-3». Здаецца, мы столькі і сала туды не ўкроілі. Неяк так па-багатаму выглядае гэта кілбаса. Аматараў балетнага мастацтва сёння зацікавіць Дон Кіхот Людвіга Мінкуса ў пастаноўцы Валянціна Елізар'ева. Гэта неўміручая гісторыя Сервантеса пра рамантыка і летуценніка Дон Кіхота, які начытаўся рыцарскіх раманаў і марыць пра вандроўкі, прыгоды і прынцэсу Дульцынею. Упершыню шэдэўру класічнай балетнай спадчыны быў пастаўлены ў 1869 годзе на сцэне Вялікага тэатра Расіі харэографам Марыусам Пеціпа. А ўжо сёння спектакль «Доўгі жыхар» можна ўбачыць на сцэне мінскага тэатра оперы і балета. Рэспубліканскі тэатр юнага гледача сёння прадстаўляе публіцы, напэўна, самы актуальны спектакль для сучаснай моладзі «Тэдзі», які завуць і сцэнічнай інсталяцыяй кіберпанка, і навуковай фантастыкай для падлеткаў. П'еса папулярнага расійскага драматурга Александра Хромова ўвасоблена на айчыннай сцэне рэжысёрам Ягорам Лёгкіным і распавядае пра вельмі распаўсюджаны сёння сыход ад рэальнасці ў віртуальны свет. Спектакль паказвае, што адбываецца з чалавекам, калі ён пачынае жыць у сваім кампутарным свеце. На чарзе цікавыя навіны замежжа. Цяжка паверыць, але ансамбль «Руская песня» пад кіраўніцтвам Надзеі Бабкінай святкуе 40-годдзе. Гэта адзін з самых вядомых калектываў народнай творчасці. Усе яго ўдзельнікі – выпускнікі кансерваторыі. Старадаўнія песні для свайго рэпертуару артысты збіраюць у ходзе экспедыцыі па рэгіёнах Расіі. Артысты кажуць, што на поўначы Расіі песні больш эпічныя, стрыманыя па тэмпераменце, а на поўдні яркія і сакавітыя. Ну а дзе песні, там і танцы. Без іх немагчыма ўявіць народную песню. А «Ополе берёт стрелы» — это хороводная песня. Этот жанр более присущ девушкам, так как девушки себя в хороводе несли, показывали перед, естественно, молодыми людьми, перед парнями. Вот, потому что, как правило, хороводы водились у нас на Троицу, а после Троицы на Покров были свадьбы, игрались, соответственно, все знакомились, влюблялись. А вось песня «Ах вы сені мои сені» прадугледжвала удзел і хлопцаў, і дзяўчат. У аснове танца курскі танок, абрадавы танец з элементамі гульні. Я сам родом из Дона, я из Таганрога, поэтому я вырос на этом, на всем. Когда они пели многоголосиями, и когда, вы знаете, были номера, в которых не было музыки, и один только голос русской песни. Вы представляете, это такая мощь. Это касается лирики, когда слезы подступают. Просто это на каком-то действительно, правильно, наверное, говорят, генетическом уровне. У 1981 годзе на базе ансамбля быў створаны аднайменны маскоўскі фальклорны цэнтр. Сёння ў яго склад уваходзіць 9 калектываў.
Зусім не навіна, што кожную сераду нацыянальна-мастацкі музей адкрывае дзверы для ўсіх, хто жадае даведацца крыху больш пра культуру і мастацтва розных краін і народаў. У снежні мінулага года стартаваў чарговы лекцыйны цыкл праекта «Лекторы Нацыянальнага мастацкага музея Беларусі» пра яго калекцыі. І ўжо сёння разам з мастацтвазнаўцай Аленай Сянькевіч можна атрымаць адказ на пытанне, чым жыве самая экзатычная калекцыя нацыянальнага мастацкага. У працяг тэмы мастацтва ў Магілёўскім абласным краязнаўчым музеі можна яшчэ паспець завітаць на выставу «Старыя героі. Новы свет. Персанажы беларускіх казак, міфаў і легенд» і пазнаёміцца з ёўнікам, жэўжыкам, дамавіком, дзеткам і іншымі каларытнымі персанажамі народнай міфалогіі. Іх роставыя скульптуры змешчаны ў арыгінальны мультымедыйны кантэнт. З дапамогай сучасных тэхналогій гасцям выставы прапануюць зазірнуць за грань рэальнага свету і літаральна апынуцца ў казачных абставінах. Пра спектакль «Пясняр» Нацыянальнага акадэмічнага тэатра імя Максіма Горкага заўтра ўсім цікаўным раскажа праграма «Тэатр у дэталях» і яго вядучая Наталля Бібікава. Жорсткая і ў той жа час рамантычная, музычная і неверагодна шчырая пастаноўка, прысвечаная народнаму артысту СССР Уладзіміру Мулявіну, стала адной з галоўных тэатральных прэм'ер мінулага года. Пра ўсе самыя цікавыя моманты спектакля, а таксама пра яго стваральнікаў глядзіце заўтра ў 14:20 на тэлеканале «Беларусь-3». А ў Нацыянальным цэнтры сучасных мастацтваў працягваецца 4-й сезон міжнароднага праекта аўтарскай лялькі «Панна Долья». Тэкстыльныя лялькі і мядзведзі, лялькі з дрэва, статычнай экспазіцыі, калекцыі шарнірных лялек, лепшыя майстры Беларусі, СНД і краін блізкага замежжа прэзентуюць гледачам свае лепшыя працы ў розных тэхніках. Да таго ж на выставе можна даведацца, наколькі незвычайнымі і рознымі бываюць лялькі ад паддашкавых з тэкстылю да парцалянавых рарытэтаў, а таксама пазнаёміцца з фантастычнымі творамі мастацтва майстроў-лялечнікаў і захапіцца іх уяўленню. А ў Рэспубліканскім тэатры беларускай драматургіі сёння паказваюць амаль класічную лав-сторі. Меладрама «Адель» у пастаноўцы Віталя Дудзіна распавядае пра загадкавую гісторыю шчасця наравістай нявесты, бізнесмена і трохі стомленага, патрапанага жыццём немаладога гісторыка. Але не толькі абяцанне шчасця прыцягвае ў пастаноўцы. Магнетызм і глыбіня выканаўцаў роляў Ігара Сігова і Веранікі Буслаевай дазваляе трымаць залу і прымушае некаторых гледачоў вяртацца на спектакль зноў і зноў. Далей пра адметныя падзеі ў гістарычным мінулым. 77 гадоў таму ў Ленінградзе ў дзяржаўным тэатры оперы і балета імя Кірава адбылася прэм'ера балета Сергея Прокоф'ева «Ромео і Джульетта», аднаго з самых папулярных у 20 стагоддзі. Партыю Джульетты выконвала выдатная балерына Галіна Уланова. Балет «Ромео і Джульетта» прызнаны ва ўсім свеце гонарам савецкага мастацтва, а яго стваральнік, кампазітар Сергей Прокоф'еў, буйнейшым кампазітарам мінулага стагоддзя. У такі ж студзеньскі дзень 1845 года сын уладальніка фабрыкі музычных інструментаў Адольф Сакс, які не пакідаў спроб удасканаліць бас-кларнет, стварыў новы інструмент – саксафон. Праз год аўтарства Сакса было пацверджана патэнтам. Свае першыя поспехі саксафон падзяліў з ваеннымі маршамі, а асаблівую папулярнасць новы інструмент набыў у пачатку 20-го стагоддзя, калі ў моду ўвайшоў джаз. Працягваем праграму традыцыйнай партрэтнай галерэі выбітных імяніннікаў гэтага дня. Сёння магло б споўніцца 62 гады самаму загадкаваму беларускаму мастаку Аляксандру Ісачову. Самыя вядомыя свае карціны Ісачоў напісаў да 25 гадоў, а ўсяго іх каля 500. І гэта толькі жывапісныя палотны, большасць з якіх былі вывезеныя за мяжу. А яшчэ каля 1000 графічных лістоў. Нягледзячы на ўсе ганенні і цкаванні, ў 1987 годзе ў родным горадзе Рэчыцы прайшла першая і апошняя прыжыццёвая выстава работ Ісачова, якую наведалі больш за 20 000 чалавек. Праз 3 дні пасля закрыцця выставы мастака не стала. Без імя наступнага імянінніка немагчыма ўявіць сабе гісторыю музыкі мінулага стагоддзя. Сёння спаўняецца 142 гады з дня нараджэння украінскага і рускага кампазітара Рэйнольда Гліера. У творчай скарбонцы кампазітара музыка да балетаў Тарас Бульба, Запарожцы, Чырвоны мак, сімфоніі Ілья Мурамец і шэрагу тэатральных пастановак. Да таго ж кампазітар выкладаў у Кіеўскай і Маскоўскай кансерваторыях, а Кіеўскае музычнае вучылішча, дзе ў свой час вучыўся юны Гліер, і зараз носіць яго імя.
Далей узгадаем беларускага кінааператара Андрэя Булінскага, які нарадзіўся 108 гадоў таму ў Варонежы. Яго выяўленчыя манеры характэрны мажорная танальнасць у перадачы атмасферы дзеяння, выразнасць партрэту і паэтычнасць пейзажаў. У якасці аператара-пастаноўшчыка Андрэй Александрович шмат здымаў мастацкіх стужак на кінастудыі «Беларусьфільм». «Дзеці партызана», «Першыя іспыты», «Москва генуе». За стварэнне музычнай камедыі «Далёкая нявеста» Андрэю Булінскаму была прысуджана дзяржаўная прэмія СССР. І ў працяг тэмы кіно сёння прымае віншаванне 45-гадовым юбілеем акцёр тэатра і кіно, народны артыст Расіі Канстантин Хабенскі. Перш чым стаць папулярным акцёрам, яму давялося і дворнікам папрацаваць, і вулічным музыкантам. На вялікую тэатральную сцэну выйшаў яшчэ студэнтам Ленінградскага дзяржаўнага інстытута тэатра, музыкі і кінематаграфіі, а папулярным стаў пасля роляў у стужках «Начны дазор» і «Дзённы дазор», «Час пік», «Адмірал» і «Іронія лёсу. Працяг». І яшчэ колькі слоў пра гучныя культурныя падзеі нашай краіны. У снежні мінулага года ў Рэспубліканскім палацы культуры прафсаюзаў адбыўся 22-гі з'езд Беларускага саюза мастакоў. На з'ездзе прысутнічалі больш за 500 дэлегатаў з Мінска і розных рэгіёнаў Беларусі. Асноўным пытаннем з'езду было абранне новага старшыні Беларускага саюза мастакоў. Хто атрымаў перамогу, даведаемся акурат зараз. Рыгор Сямёнович, дзень добры. Падвёў вынікі 22-гі з'езд Беларускага саюза мастакоў. Мінулы запомніўся як вельмі эмацыйны, нават рэвалюцыйны. Гэтым разам на з'ездзе страсці менш бушавалі? Не столькі рэвалюцыйным, як скандальным, але зараз, да маёй радасці, гэты быў вельмі са станоўчымі эмоцыямі, таму што я 3 гады таму, калі мяне бралі на старшыню, паставіў сабе задачу за 3 гады не проста ўсіх памірыць, а пажадана нават з усімі і пасябраваць. І вынікі галасавання гавораць самі за сябе, 85%, якія я набраў, сведчаць пра тое, што я не памыліўся. Зразумела, што адна з галоўных задач з'езда – гэта ацаніць вынікі апошніх 3 гадоў. Трэба зазначыць, што мае 3 гады кіравання патрапілі на вельмі крызісны час. Аднак жа за 3 гады мы ані не знізілі ні творчыя паказнікі, ні эканамічныя. Прытым галоўнае то это творчыя, выставачныя. Мы ні па колькасці, ні па якасці іх не знізілі, а часам падвоілі, а нават патроілі. А ці задаволены вы цікаўнасцю гледачоў да беларускага мастацтва? Мы не надта задаволеныя і не таму, што мы не цікавыя. Мы вельмі цікавыя, а мы ж яшчэ вельмі цікавыя ў шырокім свеце, не толькі тут. Бо калі б мы назвалі тыя праекты, якія адбываюцца па-за межамі краіны, то вы намнога болей уразіліся. Аднак жа нам бракуе проста элементарнай інфармацыі, бо на гэта ў нас проста грошай не хапае. І чамусьці на нашых каналах можна пачуць, як якая-небудзь кабета з тапалінага пуха вырабіла карціну, і пра гэта могуць паўгадзіны распавядаць. А пра нашу выставу добра, калі згадаюць. А ці маеце нейкую стратэгію для прыцягнення ўвагі гледачоў? Безумоўна, мы будзем актыўна грукацца ў дзверы тэлевізійных начальнікаў, рэдактароў розных выданняў. Мы будзем даводзіць, і я гэта раблю і буду рабіць, но вельмі хацелася б, каб нам і дапамаглі. Рыгор Сямёнович, вы на другі тэрмін абраныя старшынёй саюза мастакоў. Ці не спужалі вас за мінулы тэрмін нейкія цяжкасці? Я прывык, напэўна, з дзяцінства ахвяраваць дзеля грамады. Я не той чалавек, які можа рынуць гаспадарку, сказаць, ай, разбірайцеся, а я пайду да цябе ў майстэрню і буду вольным мастаком. А якія ідэі хацелася б рэалізаваць на старой новай пасадзе? А ідэі яны бясконцыя. Вы ж зразумееце, у нас год культуры заўсёды. І дай Бог, каб нам яго рэалізаваць. Рыгор Сямёнович, дзякуй і жадаем поспехаў вам і Беларускаму саюзу мастакоў у вашай асобе. І гэта ўсё, што мы паспелі вам расказаць. Пазнавайце больш разам з тэлеканалам «Беларусь-3. Да сустрэчы ў эфіры.